Творамі гэтага мастака сёння захапляецца ўвесь свет. Яго нават называюць мара калекцыянера. Але мала дзе гаворыцца аб тым, што мастак Роман Семашкевіч не толькі нарадзіўся на Беларусі, але атрымаў тут свой першы мастацкі вопыт. Дык можа гэтыя пленэры, якія адбываліся вось тут, і дапамаглі яму стаць мастаком з вялікай літары. І вось, каб раскрыць гэту таямніцу, я і вырашыў выправіцца ў мястэчка Гарадок Маладзечынскага раёна Мінскай вобласці, Рэспубліка Беларусь. Дзень добры, панове! Людзі ў гэтых мясцінах пасядзеліся здаўна, яшчэ аж у жалезным веку. І вось тут пабудавалі яны свае хаткі, выкапалі вакол іх роў, насыпалі земляныя валы і пачалі думаць, як ім гэта сваё паселішча назваць. Ну, а назву хацелі даць такую гучную, ну, як Новгарад альбо Наваградак. А пасля адзін хлапец устае і кажа: а давайте назовем проста Гарадок. Чаму б не? Проста і з густам. Гарадок – самая старажытная вёска на Маладзечыншчыне. Але ў гісторыкаў няма адзінства і меркавання наконт паходжання, часу паходжання вёскі Гарадок. Напрыклад, гісторык Данілевіч у другой палове 19 стагоддзя лічыў, што Гарадок і Гарадзец, які ўпамінаецца ў іпаціўскім летапісе па 1161 годам, гэта адно і тое ж. Ёсць яшчэ адна дата – 1162 год. Па другой версіі гісторыкі лічаць, што Гарадок мог узнікнуць у 14-16 стагоддзі. Археолагі праводзілі раскопкі з 60-х па 80-е гады і знайшлі рэчы. Гэта рэшткі кафлі мясцовай вытворчасці, глінянага посуду, рэшткі дамашніх рэчаў, якія адносяцца да 14-17 стагоддзяў. І вось цягам часу Гарадок увайшоў у склад полацкага княства, і тады ён ужо стаў не такім маленькім гарадочкам, а здаровым, добра ўмацаваным горадам. І ў той самы час вось тут, на гэтай гары, быў пабудаваны замак, а гарадок гэты пачалі называць Гарадзец. І вось з гэтым гарадзецкім замкам звязана адна такая цікавая гісторыя. Кажуць, што пэўны час у замку жыла знакамітая полацкая князёўна Рагнеда, жонка кіеўскага князя Владзіміра. Энцыклапедычная даведка. Рагнеда Рагвалодаўна, полацкая князёўна, дачка полацкага князя Рагвалода. Паводле летапісаў, каля 980 году Уладзімір захапіў Полацак, забіў бацьку, маці і двух братоў Рагнеды і гвалтоўна зрабіў яе сваёй жонкай. З пачуцця помсты Рагнеда зрабіла няўдалы замах на жыццё мужа. Уладзімір захацеў пакараць Рагнеду, але за маці заступіўся сын Ізяслаў. Тады Уладзімір выслаў абодвух на бацькаўшчыну. Кажуць, што калі Рагнеда з Ізяславам з Кіева ехалі на сваю родную бацькаўшчыну на полацкія землі, то вось тут, у гарадзецкім замку, яны правялі некалькі тыдняў. Рагнеда прыняла манаскі пострыг, і яе пачалі зваць Анастасія. І дзякуючы менавіта ёй, тут пачало пашырацца хрысціянства. І, дарэчы, Рагнеда лічыцца першаю на старажытнай Русі жанчынаю-манашкай.
На пачатку 17 стагоддзя гарадок набылі сабе магнаты радзівілы. Але вось, кажуць, прыязджалі яны сюды даволі рэдка, а можа нават і наогул тут не з'яўляліся, таму што замак прыйшоў у заняпад, а рамантаваць яны яго, грошы на гэта шкадавалі, таму што буйныя шляхі ад гарадка праходзілі далёка. І вось на пачатку 18 стагоддзя да аднаго з радзівілаў звярнуўся смаленскі стольнік Іосіф Галынскі з просьбаю, каб яны гарадок прадалі яму. І радзівілы запыталіся ў яго: а паслухай, навошта табе, жывучы пад Смаленскам, гарадок, які знаходзіцца пад Менскам? Ён кажа: ведаеце што, хлопцы, месціны у вас тут вельмі прыгожыя, а вось дачка моя якраз шлюбам бярэцца з шляхцічам Карпіцкім, а ён на рыбу любіць пайсці, а вас беразіна тут цячэ. Таму вось хацеў бы ёй да шлюбу зрабіць такі падарунак. І што ж, радзівілы ўступілі. І калі ўжо сям'я Карпіцкіх прыехала ў гарадок, то ім тут сапраўды вельмі спадабалася. І яны вырашылі застацца ў гарадку назаўсёды, а побач з замкам пабудавалі нават сабе сядзібны дом. Пасля Карпіцкіх недзе ў 19 стагоддзі тут пачалі ўладарыць графы Тышкевічы. І вось пры Тышкевічах гарадок стаў адным з буйных мястэчак вілейскага павету. І тут вось на гэтай цэнтральнай плошчы пачалі ладзіцца знакамітыя гарадоцкія кірмашы. Энцыклапедычная даведка «Кірмашы» – формы арганізацыі гандлю, пры якой торг адбываўся ў час з'езду гандляроў у пэўным месцы і на працягу вызначанага тэрміну. На Беларусі першыя афіцыйна дазволеныя кірмашы зафіксаваны з канца 15 стагоддзя. Звычайна праводзіліся з вясны да пачатку восені, у дні рэлігійных святаў, а гандлёвы абарот вагаўся ад некалькіх сотняў да мільёнаў рублёў. Удзельнічала ад некалькіх дзясяткаў да 15 тысяч чалавек. І вось сюды на кірмашы з'язджаліся з усяго вілейскага павету. Прыязджалі хто за чым. Хто, каб набыць там кароўку, хто свінку, хто гусак, хто прыязджаў, каб набыць нейкія ганчарныя вырабы, хто вырабы з дрэва, а хто прыязджаў і за гарадзецкімі піяўкамі лячэбнымі. Дарэчы, гэтыя піяўкі звычайна ішлі за мяжу пад брэндам «Піяўка гарадоцкая незвычайная, лечыць ад усіх хвароб». І вось недзе тады, на тыя часы, на кірмаш завітаў адзін хлапец, такі вельмі дасціпны. У адрозненне ад іншых ён цікавіўся не жывёлаю, не драўляным ганчарным посудам, не піяўкамі, а мясцовымі легендамі і паданнямі, прыказкамі і прымаўкамі, якія ён тут хадзіў, збіраў і занатоўваў у свой дзённік. А звалі то хлапца Павел Шпілеўскі, і на той час яму было 23 гады, і вучыўся ён тады у Петербургскай духоўнай акадэміі. Энцыклапедычная даведка. Шпілеўскі Павел Михайлович нарадзіўся ў 1823 годзе ў вёсцы Шыпілавічы Бабруйскага павету. Этнограф, фальклорыст, пісьменнік, журналіст, публіцыст і тэатральны крытык. Кандыдат багаслоўя. Захапляўся вывучэннем гісторыі, побыту, вуснай народнай творчасці і мовы беларусаў. Шмат вандраваў па Беларусі. Адзін з першых даследчыкаў і папулярызатараў беларускай гісторыі, этнаграфіі і фальклору. Аўтар зборніку «Беларускія прыказкі», «Падарожжа па Палессі» і «Беларускім краі» і іншых.
Свой першы артыкул пра беларускія паданні Шпілеўскі надрукаваў, калі яму было 23 гады. І гэтым ён нагадаў як бы аб тым, што ёсць такі народ беларусы, якія маюць сваю культуру і сваю самабытнасць. І вось калі ён падрыхтаваў ужо артыкул пра граматыку беларускай мовы, то расійскія ўлады чамусьці забаранілі яму гэта друкаваць. Шпілеўскі большую частку свайго жыцця працаваў у расійскіх выданнях, і ён заўсёды ў сваіх тэкстах даваў звесткі з Беларусі. Гэта ён даў рэцэнзію на першую беларускую оперу «Сялянка», якая адбылася ў Мінску ў 1852 годзе на лібрэта Дуніна Марцінкевіча і на музыку Станіслава Манюшкі. І вось у гэтай оперы адну з роляў выконвала дачка Дуніна Марцінкевіча Каміла, якая вось тут у гарадку адкрыла школу для дзетак беднаты. Энцыклапедычная даведка. Каміла Марцінкевіч нарадзілася ў 1837 годзе ў Мінску. Беларуская піяністка, спявачка, кампазітарка, педагог, удзельніца рэвалюцыйнага руху на Беларусі. Цудоўна граць на фартэпіяна навучылася ў мінскім пансіёне. Разам з братам Міраславам выступала з канцэртамі ў Кіеве, Слуцку, Мінску, Варшаве. Уваходзіла ў тэатральную трупу бацькі. З 1861 году член мінскай арганізацыі літоўскага правінцыяльнага камітэту. Кажуць, што пасля таго, як у Варшаве была расстрэляна мірная дэманстрацыя, Каміла Дуніна Марцінкевіч вырашыла выказаць пратэст расійскім уладам. І ў кафедральным мінскім саборы праспявала патрыятычны гімн. За гэта яе схапілі і кінулі ў псіхіятрычную лекарню. І вось жыхары Менска пачалі насіць да сцен гэтай лекарні кветкі. І вось пасля гэтага пратэсту грамадскасці былі вымушаныя Камілу вызваліць. Але вось у 1863 годзе Каміла ізноў патрапіла за краты. Яе схапілі, калі яна спрабавала набыць зброю для паўстанцаў Кастуся Каліноўскага. І спачатку яе пасадзілі ў Пішчалаўскі замак у Мінскі, а пасля саслалі ў Пермскую губернію, ў ссылку, дзе яна прабыла там 17 гадоў. У тыя часы, калі Каміла Марцінкевіч знаходзілася ў ссылцы ў Пермі, тут у гарадку надарыўся вялізны пажар. Згарэла амаль усё. Згарэла і школа для беднаты, у якой Каміла выкладала. Згарэла праваслаўная царква. Засталася толькі адна агарожа з валуноў. І вось толькі праз 10 гадоў на тым старым месцы мясцовыя жыхары пабудавалі новую царкву, вось гэтую Свято-Троицкую. Храм этот, который мы с вами здесь видим, построен в 1874 году и действовал до 1944 года, до того времени, как немцы ушли, покинули городок, а пришли бандиты с лесов и подпалили церковь Свято-Троицкую, костел, синагогу. И после 1944 года до 1991 года этот храм был в руинах, и здесь была свалка мусора. В 1991 году храм стал возрождать свою деятельность. Прихожане
сплотились, и на месте храма была свалка мусора, они вывозили это все. В 1993 году сюда был направлен настоятелем священник Александр Михейчик. Его стараниями, его пасторской деятельностью обновилась деятельность прихода. И в 1995 году храм был реставрирован и освящен его высокопреосвященством митрополитом Филаретом. И до сих пор мы проводим тут пасторскую деятельность по возрождению нашего прихода и во спасение душ человеческих. У той самы час, калі будавалася царква, распачалося будаўніцтва і вось гэтага вадзянога млына. На Беларусі вадзяныя млыны, вядомыя яшчэ з часоў Кіеўскай Русі, будавалі звычайна пры княскім двары альбо пры манастырах, а больш за ўсё млыноў будавалі ў 16-18 стагоддзях. Ох, і ветер! А вось напрыканцы 19-20 стагоддзя млыны будаваліся рэдка, таму вось гэтым млыном карысталася ўся акруга. Між іншым, у канцы 19 стагоддзя у гарадку надарыўся сапраўдны будаўнічы бум, бо акрамя царквы, млына, тут з'явіўся і будынак сінагогі. А яшчэ у той час тут існавала аптэка, 25 лавак, 3 скураныя заводы, 3 заводы па вырабу глінянага посуду, 12 корчмаў, 1 казённая вінная лаўка і невялічкі завод па вырабу мінеральнай і газіраванай вады, якая, напэўна, так і называлася гарадоцкая газіроўка. У 20-х годах 20-го стагоддзя вось тут
У гарадку каля млына даволі часта можна было сустрэць навучэнцаў віленскай мастацкай школы. Сюды яны прыязджалі на эцюды, а мясціны гэтыя для іх адкрыў мастак, хлапец з-пад Маладзечна Роман Семашкевіч. Энцыклапедычная даведка. Роман Матвеевич Семашкевич, мастак, нарадзіўся ў 1900 годзе ў мястэчку Лебедзева, Маладзечынскага раёну сялянскай сям'і. Першапачатковую адукацыю атрымаў у родным мястэчку. Вучыўся ў Віленскай гімназіі, адначасова ў мастацкай школе Браніслава Тарашкевіча. У 1924-27 вучыўся ў Віцебскім мастацкім тэхнікуме на скульптурным аддзяленні. У 1927-30 у вышэйшым мастацка-тэхнічным інстытуце ў Маскве. Роман Семашкевіч быў даволі цікавы мастак. Настаўнікам яго ў Вільні быў Язэп Драздовіч. І кажуць, што вось яны абодва бывала бралі мальберты і ішлі на эцюды. І ў 1931 годзе у Романа ў Маскве адбылася персанальная выстава, а вось праз 6 гадоў яго арыштавалі. Быў арыштаваны Роман, як запісалі ў пратаколе, за контррэвалюцыйную, так сказаць, дзейнасць. І вось пры арышце НКВДысты ў яго забралі больш за 300 жывапісных прац. І што цікава, што гэтыя працы не здалі ў музей, а іх проста спалілі. А самога Семашкевіча расстралялі недзе ў Татарстане ў 1937 годзе. У 1958 годзе яго рэабілітавалі, але доўга пра яго ніхто нідзе нічого не ўзгадваў. І толькі ў 90-х гадах мінулага стагоддзя да яго прыйшла сусветная слава. У Расіі пра яго знялі нават дакументальнае кіно, выдалі альбом з яго рэпрадукцыямі. А вось у нас на Беларусі аб ім мала вядома. Яго нават няма ў энцыклапедычных даведніках. Само слово «горад», «гарадок» азначае умацаванае месца, замак. І вось раней на нашай зямлі было такіх гарадоў, гарадкоў вельмі шмат. І кажуць, калі вікінгі па сваім шляху з варагаў у грэкі праходзілі праз нашу зямлю, то яны былі здзіўлены тут колькасцю гарадоў. І нашу зямлю пачалі называць Гардарыка, краіна замкаў. Да пабачэння! Горою каменною, что вечер веселею, твои церква с трёх верхами.